Сегодня мы завитаем у места, где минулое переплетается с сучасным, и где у поветры лунает дух шляхетства, а докладнее у парк-музей интерактивной истории Сула. Гэта музей з незвычайнай экспазіцыяй, якая месціцца і пад адкрытым небам, і ў хаце вікінгаў, і ў царскіх пакоях. Наогул парк-музей гісторыі Сула дазваляе адкрыць цікавыя, але малавядомыя старонкі гісторыі нашай краіны. Рабіць гэта лепш за ўсё падчас тэатралізаванай інтэрактыўнай экскурсіі пад назвай «10 тысяч гадоў беларускай гісторыі». Яна доўжыцца 2 гадзіны, але наведвальнікі нават не заўважаюць, як прылятае час, і не могуць паверыць, што экскурсія так хутка скончылася. Бо такое навукова-забаўляльнае падарожжа прыходзіцца даспадобы і дзецям, і дарослым. Зацікавіліся? Тады запамінайце адрас парка-музея інтэрактыўнай гісторыі Сула. Парк-музей інтэрактыўнай гісторыі Сула знаходзіцца за 50 кілометраў ад Мінска, у вёсцы Сула Сталпцоўскага района Мінскай вобласці. Музей працуе кожны дзень з 9 до 18 гадзін. Каб трапіць у музей на ўласным транспарце, неабходна праехаць праз горад Дзяржынск, а пасля прытрымлівацца паказальнікаў. Таксама 3 разы на дзень ад станцыі метро Малінаўка ў Мінску адыходзіць аўтобус «Мінск – Вялікае сяло». На ім можна даехаць да вёскі Целяшэвічы і потым прайсці 3 кіламетры па маляўнічай лясной дарозе. Калі загадзя дамовіцца, то турыстаў, якія прыязджаюць на рэйсавым аўтобусе, сустрэнуць вось на такой прыгожай брыжцы і давязуць да самых варот парка-музея. А турыстычных аўтобусаў тут кожны дзень шмат, бо месца сапраўды вельмі прыгожае і цікавае, як і яго назва – парк-музей інтэрактыўнай гісторыі Сула. Сула – гэта мясцовая рака, якая з'яўляецца прытокам Нёмана. Калісьці яна была больш шырокай і па ёй нават плавалі вялікія караблі. Напрыклад, такія як дракары вікінгаў. Дракар у перакладзе са старажытна-скандынаўскай мовы азначае «карабель-цмок». Зараз перад вамі сапраўдны дракар з сапраўднымі вікінгамі, якія раптам апынуліся ў 21-м стагоддзі. А ўсё дзеля таго, каб прыняць удзел у фестывалі ранняга сярэднявечча «Шлях вікінгаў». Такі фестываль на тэрыторыі парка-музея ўпершыню прайшоў у 2016 годзе. Калі вы на гэтым свяце не былі, то пачакайце, пазней мы раскажам пра ўсе падрабязнасці мерапрыемства. А зараз давайце дазнаемся пра гісторыю гэтага незвычайнага месца – якая цесна звязаная з прадстаўнікамі шляхетнага рода Ленскіх. Першыя ўзгадкі пра Сулу адносяцца да 16 стагоддзя. У той час навакольныя лясы былі каралеўскай уласнасцю і выкарыстоўваліся ў якасці паляўнічых угоддзяў. Першым вядомым гаспадаром Сулы быў Стэфан Баторы, кароль польскі і вялікі князь літоўскі. З 16 до конца 18 стагоддзя уладальнікамі маёнтка былі прадстаўнікі гетманскага роду байбузаў, потым князі вішнявецкія, а пасля радзівілы. Выгляд, блізкі да сучаснага, Сула набыла ў пачатку 19 стагоддзя клопатамі новых уладальнікаў – ленскіх. За 1,5 стагоддзя былі збудаваныя дом і стайня выязных коней, лядоўня-флігель, фамільная капліца-пахавальня ў выглядзе тасканскай ратонды, прасторны свіран, кузня і колавая майстэрня, мураваны жылы дом для работнікаў і бровар. На рацэ Сула было створана штучнае возера з вадзянымі млынамі, побач – вялікі парк з рэдкімі відамі дрэў.
Амаль усе аб'екты, што мы пералічылі вышэй, сёння вы можаце ўбачыць на тэрыторыі парка-музея гісторыі Сула. Але ж калі б вы прыехалі сюды яшчэ 10 гадоў таму, вас чакала б расчараванне. Навокал былі толькі руіны. Справа ў тым, што маёнтак Ленскіх і ўсе навакольныя пабудовы спалілі або ўзарвалі савецкія ўлады. Чаму так адбылося? Пра гэта лепш дазнацца ў будынку музея, які знаходзіцца ў адноўленай сядзібе Ленскіх. Першымі наведвальнікаў тут сустракаюць старыя фотаздымкі, на якіх мы бачым, як выглядала сядзіба ў канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. 40-метровы дом быў пабудаваны ў стылі класіцызму. І з цэнтральнага ўваходу ў сядзібу, і з выхаду ў парк дом упрыгожвалі калоны з порцікамі. Па баках таксама меліся дадатковыя ўваходы з ганкамі і калонамі. Убранне пакояў было сціплае. Гэта можна зразумець, калі прайсці ў асноўную залу музея. Тут прадстаўлены некаторыя прадметы мэблі, якой карысталіся Ленскія. А гэта невялікія этажэркі, камоды, стол для гульні ў покер, стол для пісьма, шафа для дробных рэчаў і шырма. Ніякіх лішкаў, ніякай вычурнасці. Гэта даволі дзіўна, бо Ленскія былі вельмі заможнымі людзьмі. Маёнткам у Суле валодалі 4 пакаленні Ленскіх. У 1774 годзе яны за вялікія грошы выкупілі гэтыя землі ў Радзівілаў. Дарэчы, сядзіба і наваколле да прыходу Ленскіх былі закінутымі. Ленскія прывялі набытыя будынкі ў парадак і зрабілі тут мясцовы цэнтр свецкага жыцця. Кіравалі Ленскія маёнткам да 1939 года. Да таго часу, пакуль гэтая частка Беларусі ўваходзіла ў склад Польскай Рэспублікі. На жаль, падрабязных звестак пра ўсе 4 пакаленні Ленскіх, якія жылі ў Суле, няма. Супрацоўнікі музея сабралі інфармацыю толькі пра апошніх з іх. А гэта 5 братоў – Еляр і Міхаіл, Аляксандр, Канстантін, Зянон і іх сястра Эльжбета, якая стала апошняй уладальніцай маёнтка. Пра Гіляра Яленскага вядома толькі, што ён некаторы час кіраваў маёнткам. А вось яго брат Міхаіл быў уладаром мінскага крухмальна-патачнага завода «Сокал», меў свой бровар і прадаваў высакаякасную драўніну ў Еўропу. Наступны прадстаўнік роду, Аляксандр, вядомы тым, што развіваў гасцінічны бізнес у Мінску. Ён быў гаспадаром адной з лепшых у горадзе гасцініцы «Гарні». Але ж самы вядомы прадстаўнік роду – гэта Зянон Ленскі, знакаміты мастак канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Ён скончыў акадэмію мастацтва ў Пецярбургу, дзе атрымаў малыя, вялікія, срэбраныя медалі за натурныя пастаноўкі. Вучыўся ў прыватнай школе Бранта ў Мюнхене. Але Зянон больш вядомы за мяжой. Гэта не выпадкова, бо мастак у асноўным жыў у Еўропе і рэдка прыязджаў на радзіму. У музеі Сулы знаходзіцца карціна Зянона «Партрэт яго маці» Сабіны Ленскай. Экспазіцыю таксама ўпрыгожвае партрэт малодшай сястры Зянона Эльжбеты. Тут яна ўжо ў сталым узросце. Памёр Зянон у 1927 годзе ад цяжкай хваробы. Лёс наступнага брата Канстанціна склаўся вельмі трагічна. Спачатку ён быў палкоўнікам расійскай, а потым польскай арміі. Калі пайшоў на пенсію, жыў у Варшаве. 10 верасня 1939 года прыехаў у Сулу, каб наведаць сястру Эльжбету.
18 вересня, калі заходняя Беларусь увайшла ў склад БССР, у маёнтак прыйшлі бальшавікі. Канстантін не паспеў пакінуць Сулу і быў арыштаваны за тое, што ў 1928 годзе вёў актыўную барацьбу супраць савецкай улады. Канстантін Ленскі быў асуджаны на 5 гадоў лагерных работ і сасланы ў Комі. Далейшы яго лёс невядомы. У спісе сыльных ледзьве не аказалася і малодшая сястра Ленскіх, пані Эльжбета. Вось яе партрэт яшчэ ў маладосці. Доўгі час лічылі, што ён напісаны братам, Зянонам. Але ж спецыялісты вызначылі, што аўтар Антоні Каменскі, сябар Зянона. Дзякуючы гэтаму партрэту мы можам уявіць сабе прыгажосць і вытанчанасць пані. Але ж лёс падрыхтаваў ёй цяжкае жыццё. Эльжбета Ленская ажанілася з Казімірам Васілеўскім, уладаром маёнтка гародня на Аршаншчыне. Муж загінуў у першай сусветнай вайне, і Эльжбета была вымушана перадаць маёнтак Казіміра сваякам, бо ў шлюбе не мела дзяцей. Ужо ўдавой вярнулася ў бацькоўскі дом у Суле. Пасля смерці брата Зянона ў 1927 годзе Эльжбета атрымлівае маёнтак у спадчыну. Далучаецца да будаўніцтва касцёла ў суседняй вёсцы Рубяжэвічы. Эльжбета фінансавала значную частку будоўлі. Спакойна і размерана жыццё ідзе да 1939 года, пакуль у дзвярах маёнтка не з'явіліся савецкія камісары. Але ад арышту Эльжбету выратавалі мясцовыя жыхары, якія ўсталі перад салдатамі на калені і пачалі прасіць не забіраць іх любімую пані. Магчыма, дзякуючы гэтым маленням, а можа таму, што паня аддала дзяржаве вялікую частку маёмасці, яе не арыштавалі. А вось сядзібу не пашкадавалі. Яе спалілі, а фамільную капліцу, дзе былі пахаваныя ўсе прадстаўнікі роду, таксама знішчылі. Але значна пазней яе ўзарвалі ў сярэдзіне 60-х гадоў. Саму Эльжбету ў 1939-м прытуліла яе ж служанка Стэфанія Жылюк, якая запрасіла пані ў сваю хату ў суседнюю вёску Рубяжэвічы. Сёння ў гэтым доме знаходзіцца паштовае аддзяленне. Народная любоў да Эльжбеты была вялікай, і яна таксама не забывала пра тых, хто выратаваў яе ад ссылкі. Таму напрыканцы жыцця Эльжбета паклікала да сябе жыхароў і загадала цянуць паперкі. Такая своеасаблівая латарэя ад Ленскай. Так раздала яна ўсе свае каштоўныя рэчы. Хто атрымаў вазу, хто габелен, хто завушніцы, а хто і залаты пярстёнак. А мы з вамі атрымалі каштоўную інфармацыю пра людзей, якія некалі жылі ў маёнтку Сула. Дарэчы, нашай праграмы не магло быць без намаганняў яшчэ аднаго чалавека – Андрэя Запольскага. У пачатку 2000-х ён заняўся аднаўленнем спадчыны. Першапачаткова былі праведзены гістарычныя працы ў архівах, каб была магчымасць найбольш даставерна аднавіць будынкі. І спатрэбілася амаль 13 гадоў, каб руіны ператварыць у сучасны турыстычны аб'ект. Сёння на тэрыторыі комплекса адноўлена сядзіба Ленскіх. Частку яе займае музей, а частку – гасцінічныя нумары. Таксама ў парку ідзе рэканструкцыя капліцы-пахавальні Ленскіх. Побач можна заўважыць цікавы будынак. У канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзя гэта была лядоўня. Памяшканне з лёдам, дзе Ленскія захоўвалі прадукты. Нешта накшталт сучаснага халадзільніка. Зараз гэта гатэль, у сценах якога знаходзіцца цэгла 18-19 стагоддзяў. Гасцінічныя нумары ёсць і ў адноўленым доме эканома, і ў будынку старажытнай кузні, дзе таксама захавалася цэгла з часоў, калі маёнткам кіравалі Ленскія. Афармленне нумароў тут мае пазнавальны характар, бо кожны пакой прысвечаны ці гістарычнай асобе, ці прадстаўнікам роду Ленскіх.
А вось гэты шыкоўны будынак на беразе сажалкі калісьці ленскія выкарыстоўвалі ў якасці амбара. Пра гэта сведчаць тоўстыя сцены і маленькія вокны на вялікай вышыні. Зараз гэты будынак мае назву «Каралеўская асамблея» і прызначаны ён для правядзення урачыстых мерапрыемстваў і канферэнцый, вядома, каралеўскага ўзроўню. Не дзіўна, што побач з каралеўскай асамблеяй размяшчаецца бровар, які абавязкова быў у кожным панскім маёнтку. Сёння тут займаюцца вырабам напояў па рэцэптурам 16-га стагоддзя, і кожны наведвальнік можа пакаштаваць, як казалі раней, аквавіту, то бок жывую ваду. Але ж гэты бровар навадзел. Той, што быў у маёнтку Прыленскіх, знаходзіцца ў другім месцы, недалёка ад цэнтральнага ўвахода ў парк-музей. У 19 стагоддзі Міхаіл Ленскі вырабляў у гэтым каменным будынку якасныя наліўкі з розных ягад, якія раслі на тэрыторыю маёнтка. Але вядома, што Міхаіл пабудаваў свой бровар на руінах старажытнага замка, пры якім была і назіральная вежа. Сёння вырашана аднавіць сярэднявяковы замак і максімальна захаваць рэшткі былой вежы. У хуткім часе гэта будзе 15-метровая пабудова ў неагатычным стылі з байніцамі і купаламі ды інтэр'ерам 11-13 стагоддзяў. Дарэчы, кожны наведвальнік можа дапамагчы ў будаўніцтве замка. Дзеля гэтага трэба раскалоць камень, які потым будуць выкарыстоўваць для будаўніцтва сцен. Акрамя гэтага ў парку-музеі для гасцей знойдзецца яшчэ шмат карысных і прыемных заняткаў. У парку музея інтэрактыўнай гісторыі Сула можна пакатацца на кані або ў брычцы, узяць у арэнду рыбалоўныя снасці, а можа і проста пазагараць, бо на тэрыторыі комплексу ёсць камфартабельныя пляжы з шэзлонгамі. Аматары актыўнага адпачынку могуць пакатацца на ровары, квадрацыкле, катамаране і лодцы. Тых, хто жадае паглядзець на комплекс з вышыні, чакае прагулка на верталёце. Таксама ў парку музеі можна арендаваць вялікія альтанкі з мангалам і пагрэцца ў лазні. Супрацоўнікі комплексу могуць дапамагчы ў арганізацыі вяселля, сустрэць маладых у касцюмах эпохі сярэднявечча, правесці стылізаваную цырымонію шлюбу. А прыгожым акцэнтам свята стане фотасесія на фоне старадаўніх будынкаў. Сапраўднай забавай стане і экскурсія па тэрыторыі парка-музея. Яна мае назву 10 тысяч гадоў беларускай гісторыі. І падчас экскурсіі можна даведацца і пра побыт першабытнага чалавека, і пра з'яўленне буйных гарадоў на тэрыторыі нашай краіны. А пачынаецца інтэрактыўнае дзеянне на пляцоўцы, якая завецца «Кромлех». Гэта самае старажытнае ў гісторыі чалавецтва рукатворнае мегалітычнае збудаванне. Звестак пра іх функцыі вельмі мала. Дакладна вядома толькі, што будаваліся кромліхі па адной і той жа схеме. 12 вертыкальных камянёў размяшчаліся па крузе, дыяметр якога таксама складаў 12 метраў. Чаму менавіта 12? Версіі розныя. Можа 12 месяцаў ці 12 гадзін. Але ж навукоўцы часцей гавораць пра 12 знакаў задыяка. У парку музею прытрымліваюцца гэтай версіі. І таму запрашаюць наведвальнікаў прыхіліцца да каменю са сваім знакам. Гэта надае сіл і пазбаўляе ад дрэннай энергетыкі. І ва ўсіх без выключэння гасцей ад такіх абдымак з каменем на тварах з'яўляецца ўсмешка. З ёю і крочым далей да стаянкі першабытнага чалавека. А дакладней краманьёнца, які жыў у перыяд ранняга палеаліта. Успамінаеце школьную праграму па гісторыі? Можам нагадаць, жылі нашыя далёкія продкі спачатку ў пячорах ці ў шатрах, абгорнутых скурамі жывёл. Першыя людзі займаліся земляробствам, потым паляваннем і рыбалоўствам. Размаўлялі краманьёнцы асобнымі гукамі, апраналіся ў адзенне са скур.
Падчас экскурсіі турысты могуць наведаць першабытнага чалавека ў яго шатры, але з адной мовай. Размаўляць з продкам трэба на яго мове, жэстамі і гукамі, падобнымі да гукаў жывёл. Наступная частка інтэрактыўнай экскурсіі прысвечана язычніцтву. Вядома, што да прыняцця хрысціянства нашыя продкі пакланяліся шматлікім багам, прадметам і з'явам. Некаторых з багоў можна ўбачыць на пляцоўцы стараславянскіх вераванняў. Напрыклад, вось гэта выява жанчыны са збанам малака ў руках – багіня Лада. Закаханыя і маладыя, якія прыязджаюць у парк-музей Сула ў дзень вяселля, абавязкова просяць у яе шчасця і сямейнага дабрабыту. А вось гэтую багіню прынёс сюды бусел. Гэта ляля, багіня вясны і адраджэння прыроды. Нашы продкі пакланяліся не толькі багам, але і ўсяму таму, што не маглі растлумачыць, і перш за ўсё агню. Маленькі агонь, які не згасае, называлі зніч. Лічылася, што ён ахоўвае душу чалавека ад нячыстай сілы. Таму падчас экскурсіі наведвальнікам прапануюць паўдзельнічаць у абрадзе ачышчэння агнём. Усе становяцца ў круг і бяруцца за рукі. Потым нашэптваюць самае дрэннае, што адбылося з чалавекам у апошні час, і аддаюць усе клопаты агню. А каб яго ўшанаваць, вакол вогнішча водзяць магічныя карагоды. Гэтым завяршаецца дахрысціянская старонка ў лёсе славян і пачынаецца вывучэнне летапіснай гісторыі Беларусі. Зараз мы з вамі падыходзім да старажытнага паселішча варагаў. Справа ў тым, што некалі праз Беларусь з поўначы на поўдзень праходзіў шлях з варагаў у грэкі. Шлях быў гандлёвым. Праз нашу краіну везлі тавары з Скандынавіі ў Канстанцінополь і назад. Некаторыя гандляры і ваяры ці вікінгі засталіся на нашых землях і аселі тут. З часам адбылася іх асіміляцыя з мясцовымі славянскімі плямёнамі. У парку музеі Сула можна ўбачыць хаткі, у якіх жылі ваяры, а таксама адчуць сябе сярэднявечным воінам. Для гэтага дастаткова пракаціцца на дракары, гэта ваенны карабель вікінгаў. На такіх дракарах у 9-11 стагоддзях ваяры адпраўляліся ў заваявальныя і гандлёвыя паходы. Наглядным прыкладам аднаго з такіх паходаў стаў фестываль ранняга сярэднявечча «Шлях вікінгаў», які ўпершыню прайшоў у парку-музеі гісторыі Сула ў жніўні 2016 года. На гэты раз на дракары не наведвальнікі музея, а сапраўдныя вікінгі. І прыплылі яны з 9 у 21 стагоддзе, каб паказаць усім сваю ваенную падрыхтоўку. Ваяры здзіўлялі гледачоў паядынкамі ў фармаце 1-1 і масавымі бітвамі на мосце, штурмам варот замка, аховай князя і многім іншым. Менавіта такімі варварскімі спосабамі ў часы ранняга сярэднявечча на тэрыторыі Беларусі фарміраваліся паселішчы, а ў далейшым і гарады. Але ж нехта павінен быў рыхтаваць зброю для ваяроў. Вядома, у кожным паселішчы быў свой каваль. Назіраць за яго працай можна ў будынку з назвай «Збройная майстэрня». Іншымі словамі, гэта кузня. Не сакрэт, што каб працаваць з жалезам, яго трэба было нагрэць да 1100 градусаў. І майстар вызначаў патрэбную тэмпературу па колеры жалеза. Калі ён ярка-аранжавы, значыць, нагрэўся матэрыял як трэба. У любой кузні заўсёды былі маленькія вокны, каб туды меней трапляла дзённае святло. Як жа працаваць у прыцемках? Адказ наведвальнікі знойдуць самі, бо падчас экскурсіі ім прапануюць дапамагчы майстру і выкаваць наканечнік стралы. У тым ліку з такой зброяй палявалі ці ваявалі вікінгі ў сярэднявеччы. Але ж з вікінгамі звязаныя не толькі заваявальныя паходы, але і гандлёвыя кампаніі. На фестывалі «Шлях вікінгаў» таксама можна было ацаніць тавары, створаныя ў сярэднявечным стылі. Напрыклад, рогі розных жывёл, якія ў 9-11 стагоддзях выкарыстоўваліся ў побыце ў якасці посуду.
Таксама на фестывалі гатавалі пачастункі з 11 стагоддзя. Усе маглі навучыцца фехтаваць, кідаць дзіды і сякеры. А самыя маленькія забаўляліся ў дзіцячым гарадку, створаным таксама ў сярэднявечным стылі. Свята сярэднявечнай культуры ў парку музея інтэрактыўнай гісторыі Сула прайшло з аншлагам. На мерапрыемства прыехалі каля 3000 чалавек. Арганізатары кажуць, што неўзабаве фестываль стане штогадовым. Таму, пэўна, і наведвальнікаў будзе яшчэ больш. Але нават калі вы прыедзеце сюды не на фестываль, усё роўна застанецеся ў захапленні. Бо парк-музей інтэрактыўнай гісторыі Сула – гэта новая і вельмі цікавая старонка ў турыстычным жыцці нашай краіны.